Хакатон — форум распрацоўшчыкаў. Фармат для Брэста адносна новы. Прадстаўнікі розных накірункаў уключыліся ў працу для прэзентацыі новых інавацыйных рашэнняў на карысць горада. Мы решили, на самом деле, приурочить его к тысячелетию Бреста, чтобы какие-то новые идеи, которые придумали активные граждане, молодые граждане, профессионалы, могли реализоваться в какой-то новый продукт или сервис, который был бы полезен как горожанам, так и туристам. Удзельнікі хакатона падзяліліся на каманды. 48 гадзін інаватары працавалі над прататыпамі будучага тэхналагічнага прадукта. Арганізатары адзначаюць, што хакатоны — дадатковая магчымасць для развіцця горада. У людей достаточно много идей, которые они хотели бы реализовать, но иногда не хватает, допустим, членов команды. Поэтому здесь сформируется так, что здесь творческие люди, экономисты, архитекторы, айтишники, что очень немаловажно, они помогают эти идеи реализовывать на новом уровне, то есть сделать их более масштабируемые. Новыя маршруты, гіды і анлайн-навігацыі. Усё для зручнасці перамяшчэння, даступнасці і прывабнасці для жыхароў і гасцей горада. Прадстаўнікі каманды Green Brest прапанавалі мабільную распрацоўку зялёных маршрутаў для пешаходаў і веласіпедыстаў. Не надо будет читать никакие стенды, просто человек условно включил телефон, и это приложение его сопровождает. Вы въезжаете в зону действия, ну, в зону расположения объекта на маршруте, и уже аудиогид сопровождает вас и рассказывает про этот объект, про эту интересную достопримечательность города. Разам з доктарам гуманітарных навук Еўрапейскага універсітэта Сцяпанам Стурэйкам на хакатон завіталі і яго студэнты. Яны прыехалі, каб хутка ўключыцца ў працу і прапанаваць свае ідэі. Мой интерес состоит в том, чтобы развивать новые подходы к наследию, к его интерпретации, к работе с ним. И для меня будет ценно все, что представляет новый взгляд на наследие Бреста. Акрамя пераможцы на падтрымку могуць разлічваць і іншыя каманды, якія па меркаванні журы прадставілі не менш цікавыя праекты. Тацяна Ігнатавец, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».